Барыс Саченко. Адкуль пайшоў твой род? Што такое жыццё? Дзеля чаго даецца яно чалавеку? Узыходзіць сонца і заходзіць. Святло, цемра, дзень, ноч. І зноў святло, цемра, дзень, ноч. Прылетаюць з выраю птушкі і адлятаюць у вырай. Зеленеюць дрэвы, кусты і жаўцеюць, скідаюць сабе лісце. Вясна, лета, восень, зіма. І зноў вясна, лета, восень, зіма. За адным пакаленнем людзей ідзе яшчэ і яшчэ пакаленне. Што значым усе мы у гэтым няспынным і вечным кругавароце? У чым сэнс чалавечага жыцця? У каго спытаць? А можа, не пытаць ні ў кога, ні пра што, а жыць, як нам бяжыць. Жыць, як жылі бацькі, дзяды, прадзеды. А яны? Што ведаем пра нашых бацькоў, дзядоў, прадзедаў? Свой род, пра сваіх продкаў, іхнія думкі, мары, клопат і дбанне.